У вайсковай части 55-25 собраліся больш за 260 юных патрыётаў. Адзін з іх – Артём Гжысяк. Шлях да мары служыць айчыне для кадэта згодна пачаўся з дзяцінства. Артём упэўнены, падобныя мерапрыемствы дапамагаюць наблізіцца да мэты. Магчымасць убачыць армію знутры, пагутарыць з тымі, хто ўжо служыць, і адчуць адзінства аднадумцаў – бясцэнны вопыт. Очень много мероприятий, связанных не только с кадетством, но и с Великой Отечественной войной, и с вооруженными силами Республики Беларусь. Это очень интересно, массово, и очень сильно хочется поучаствовать в этом. Інтэрактыўныя пляцоўкі і выстава сучаснага ўзбраення – цэнтр прыцягнення для моладзі. У экспазіцыі пад адкрытым небам узоры тэхнікі Міністэрства абароны, унутраных спраў, пагранічнай службы і вартавальнікаў. Сваімі поспехамі і напрацоўкамі дзяліліся таксама прадстаўнікі военно-патрыятычных клубаў Гомельшчыны. Мы имеем самую уникальную подготовку, не имеющую аналогов на постсоветском пространстве. Наши воспитанники изучают водолазное дело, парашютно-авиационную подготовку, альпинистскую тактику, специальную тактическую медицину и многое другое. И защищаем нашу страну не только здесь, выступая на турнирах по боям без правил и по смешанным единоборствам, в том числе и в Российской Федерации и дальше. Поэтому ребята знают, что такое честь и достоинство свое и нашей Родины. У праграме першага дня форуму захапляльныя паказальныя выступленні. Кінолагі і іх верныя памочнікі дэманстравалі бездакорныя навыкі затрымання умоўных парушальнікаў мяжы. Затым маштабная ваенная рэканструкцыя вызвалення захопленага населенага пункта, дакладны алгарытм дзеянняў штурмавых груп і праца ваеннай тэхнікі. Другі дзень форуму абяцае быць насычаным на падзеі. У праграме пленум, канцэртная праграма і ўрачыстая цырымонія, якая стане сімвалам пераемнасці пакаленняў і памяці аб подзвігу продкаў. Вікторыя Шахварастава, Ольга Канавалова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».